Беларусь ніколі не была так готова да вайны, як на сённяшні дзень. Гэта не азначае, што Беларусь у прынцыпе гатова ваяваць, але падрыхтоўка, якая ажыццяўляецца на працягу 4 гадоў, яна сведчыць пра тое, што Лукашенко інвестуе значныя фінансавыя арганізацыйныя рэсурсы на тое, каб быць гатовым да вайны. Ну давайте сабе уявім, што за гэтыя 4 гады у 5 разоў павялічыўся ваенны бюджэт Беларусі. Таксама па межах Беларусі будуецца лінія Хрэніна. Яна ўжо збудавана. Валкавыскі, Смаргонскі раён, гэта каля Літвы і Польшы. У Брэсцкім вобласці, гэта каля мяжы з Украінай. Таксама плануецца, што яна будзе збудавана па перыметры ўсіх межаў. Латвія, Літва, Польша, Украіна. Таксама закупляюцца новыя ўзбраенні. Толькі за 2024 год новых адзінак узбраенняў, гэта больш за 4000 адзінак было набыта. Адбываецца таксама пастаянныя, без перапынку, навучанні узброеных сілаў Беларусі на тэрыторыі Беларусі на хлёст. Адны сканчваюцца, другія пачынаюцца. Мабілізацыйны рэзерв беларусаў Беларусі, мы ацэньваем, это тыя, хто знаходзіцца ў запасе, 289 000 чалавек. Створана тэрытарыяльная абарона, гэта 150 000 чалавек. Лукашенко плануе павялічыць колькасць войскаў да больш чым 80 000 ваеннаслужачых. На днях было прынята пастанова Савета міністраў Беларусі аб фарміраванні ваенных калонаў. Гэта арганізацыі-пастаўшчыкі, гэта дзяржаўныя і прыватныя кампаніі, якія будуць забавязаны прадстаўляць транспарт, незалежна ці гэта прыватны ці дзяржаўны, для фарміравання ваенных калонаў у час военной ситуации. Проверено 5000 бомбасховішчаў толькі ў Мінску. Пастаянна правяраецца паветраная трывога. Ну і я магу працягваць і працягваць.